Аўтастрада да неба. Радыёпадарожжа па месцах эўхарыстычных цудаў. Разам з Карла Клаб. Хвала Христу, дарагія слухачы праграмы «Аўтастрада да неба». Сёння я, Паўлоўская Караліна, удзельніца Карла Клуб, правяду з вамі гэтую праграму. Вельмі радая вам абвесціць, што сёння мы з вамі наведаем першы горад у Італіі, ды яшчэ які саму калыску адраджэння. Думаю, вы здагадаліся, што гутарка сёння пойдзе пра Фларэнцыю. І што цікава, у гэтым горадзе адбыліся ажно 2 цуды. І прычым з даволі вялікім прэшкім часам паміж імі. Пра абодва цуды мы з вамі сёння і пагаворым. Першы цуд адбыўся 30 снежня 1230 года. Святар, якога клікалі ў Гучыоне, адслужыў чарговую святую імшу і не заўважыў, што некалькі кропель, якія ператварыліся з віна ў кроў, засталіся ў келіху. Гісторык Джаванні Вілані падрабязна апісвае з'яўленне гэтага цуду. Ён піша: «На наступны дзень, узяўшы келіх, ён заўважыў жывую згустлую кроў. І гэта бачылі ўсе жанчыны з манастыра, і біскуп, і духавенства, і фларэнтыйцы, што пабожна сабраліся тут. Кроў, змешчаная ў крыштальны посуд, была выяўлена людзям з вялікай павагай. Біскуп Павій Ардынга загадаў, каб яму даставілі цудоўную рэліквію, а праз некалькі тыдняў перадаў яе сёстрам з манастыра, каб яны захоўвалі святыню у царкве святога Амброзія. У 1980 годзе святкавалася 750-я гадавіна гэтага цуду. Зараз цудоўная кроў, агульны яе аб'ём складае каля 1 кубічнага сантыметры, змешчаны ў каўчэгу, які захоўваецца ў даразахавальніцы з белага мармуру. Другі ж цуд, пра які мы сёння з вамі пагаворым, адбыўся ў Вялікую пятніцу 1595 года у царкоўнай прыбудове, названай з перакладу «Грабніца». У той дзень на падлогу упала запаленая на алтары свечка і пачаўся відавочна пажар. Народ адразу кінуўся тушыць яго і здолеў выратаваць святыя дары. Але ў мітусні некалькі гостей усё ж такі упалі на падпалены дыван. І што самае цікавае, пасля высветлілася, што іх знайшлі цэлымі, неспаленымі і злучанымі разам. У 1628 годзе арцыбіскуп Фларэнцыі Марціё Медычы агледзеў іх і выявіў, што яны дакладна захаваліся. Тады ён змясціў іх у каштоўны каўчэг. Штогод у траўні падчас малення 40 гадзін 2 цудоўныя рэліквіі выстаўляюцца для пакланення ў каўчэгу разам з асвячонай гостыяй. Сёння я была вельмі рада з вамі сустрэцца і ўбачымся ў наступных выпусках. І памятайце, што Эўхарыстыя – гэта сапраўдная аўтастрада да неба. Аўтастрада да неба. Радыёпадарожжа па месцах эўхарыстычных цудаў. Разам з Карла Клаб.